Телеканал «Белсат» распачинае працу ў жывым эфіры. Навіны чацвярга вашай увазе, я Александр Пуціла. Добрый дзень. Рашучы крок у інтэграцыі з Расіяй будзе зроблены 4 лістапада, заявіў Лукашенко на сустрэчы з генпракурорам Расійскай Федэрацыі Ігорам Красновым, які сёння з візітам у Менску. На лістападаўскім паседжанні Вышэйшага дзяржсавету саюзнай дзяржавы маюць падпісаць 28 праграмаў паглыблення інтэграцыі, а таксама можа быць падпісаная новая ваенная дактрына саюзнай дзяржавы. Путін 4 лістапада па відэасувязі прыме ўдзел у паседжанні Вышэйшага дзяржсавета саюзнай дзяржавы Расійскай Федэрацыі і Беларусі. Паводле экспертаў, пасля падпісання інтэграцыйных дакументаў Беларусь толькі умоўна застанецца незалежнаю. Дамінаваць у нашай краіне будзе Расія. Санкцыі дзеюць, а беларускія прадпрыемствы нясуць страты. Гэтак нафтаперапрацоўчыя заводы ў Мазыры і Наваполацку ўжо страцілі больш як 80 мільёнаў долараў. Пра гэта заявіў намеснік прэм'ер-міністра Юрый Назараў падчас супольнага паседжання Палаты прадстаўнікоў і Савету Рэспублікі. Для супрацьдзеяння санкцыйным мерам і мінімізацыі іх наступстваў ва ўрадзе створаная міжведамственная працоўная група з прадстаўнікаў 17 міністэрстваў і ведомстваў, уключаючы прэзідэнцкую адміністрацыю, Нацбанк, Савет бяспекі, КДК і КДБ. Паводле Назарава, нафтаперапрацоўчыя заводы да канца года будуць загружаныя. Патрэбы ўнутранага рынку ў нафтапрадуктах і нафтахімічнай сыравіне будуць задаволеныя. Без вины виноватые. Белпошта отсудила у народной воли звыш 100 тысяч рублей компенсации за непродаденные наклады газеты. Больше за год выдание не могло выходить у друкаваным выглядзе праз політычны пераслед. Незалежную газету летась у жніўні адмовіліся друкаваць. Спачатку беларускія выдавецтвы, а пазней і расійскія. Белпошта звярнулася ў суд у сувязі з тым, што не атрымлівае наклады ў газеты і не можа дастаўляць іх падпісчыкам. Мы прапанавалі ім даставіць наклад для падпісчыкаў і тое, што можна прадаць у паштовых аддзяленнях. Але Белпошта думала і адмовілася на трэці дзень. Такім чынам, мы не можам пагадзіцца з пазовам супраць нас. Цягам 3 судовых паседжанняў Белпошта адсудзіла ў народнай волі 108 тысяч рублёў. Ператрусы і затрыманне ў Добрушы, у тым ліку сярод працаўнікоў Добрушскай папяровай фабрыкі. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, заўтра ў Добруш мае прыехаць Лукашенко, каб запусціць новую вытворчасць на гэтым прадпрыемстве. Як паведамляе гомельская вясна, ператрусы прайшлі прынамсі ў 10 жыхароў Добрушу. Іх абвінавачваюць у распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў. Адну з затрыманых жанчын пакаралі 4 сотнямі арышту, другую штрафам. Мужчынаў арыштавалі на тэрмін ад 5 да 10 сотняў. Дарэчы, Беларусь увайшла ў топ-20 дзяржаваў паводле колькасці зняволеных. У нашай краіне на 100 тысяч жыхароў 345 зняволеных. Статыстыка не адлюстроўвае таго, што адбываецца з людзьмі за кратамі. Гэтак, нягледзячы на стан здароўя, замест шпіталю людзей трымаюць у камерах і судзяць. Пасля збіцця і невыносных умоваў утрымання ў гомельца Юрыя Прахарэнкі пачаўся псіхічны разлад. Ён пакутае на панічныя атакі, схуднеў на 35 кілаграмаў. Судовы працэс адбываецца без удзелу абвінавачанага. Юрыя Прахарэнку вінавацяць у абразе. У справе праходзяць 23 пацярпелыя. Гэта супрацоўнікі органаў унутраных справаў, суддзі, пракурорскія работнікі і нават Лукашенка. Комфортныя палаты для хворых на ковід. Але далёка не для ўсіх, а для сваякоў сілавікоў. Карупцыю і злоўжыванне паўнамоцтвамі падпалкоўніка міліцыі Андрэя Барановскага выявіў зліў ад байполу. Пакуль цяжкахворыя беларусы ляжаць у калідорах родных берасцейскага сілавіка, які нават не маюць гарачкі, аператыўна шпіталізуюць у асобную палату. Алло, Олег Иванович, ну я тут поговорил с батей, так, короче, надо ложить его. Он кашлять начинает уже, я думаю, что тут нечего тянуть. Ну хорошо, то пусть едет в приемное отделение. Завтра утром они тогда приедут вдвоем в приемное отделение. А двухместная палата будет какая-то? Найдем, нет? Ну, нет, то я думал, может, сейчас пусть едет тогда. Першы ў свеце прэзерватыў унісекс рыхтуецца выпусціць у Малайзіі. Яго змогуць выкарыстоўваць як мужчыны, так і жанчыны. Пабочны эфект ад гарманальных сродкаў кантрацэпцыі для жанчын падштурхнулі стварыць унісекс прэзерватыў. Тонкія, эластычныя і гарантуюць абарону. Унісекс-прэзерватывы вырабляюцца з таго ж матэрыялу, што і павязкі для ранаў. Клейкая прырода прэзерватыва дазваляе яму не саслізгваць. Бар'ерныя метады прэзерватывы і жаночыя прэзерватывы павінны быць найбольш эфектыўнымі метадамі з найменшымі пабочнымі эфектамі ў прафілактыцы цяжарнасці ды інфекцыяў. Прэзерватывы унісекс з'явяцца ў продажы ў снежні. Далей на Белсаце эстонскі дакументальны фільм «Полюбі мяне». Пасля яго а 17-й прапануем вам інфармацыю з усяго свету. Да сустрэчы.